У эфіры Белсату выдання навінаў. Коротка пра галоўнае станам на раніцу 23 сакавіка. У Пячах у Барысаўскім раёне на пажары жылога дому загінула жанчына. Паводле інфармацыі мясцовых тэлеграм-каналаў, што спасылаюцца на суседзяў, гаспадыня падпаліла дом пасля п'янай сваркі з сужынцам. Мужчыну ўдалося выратаваць. Ратавальнікі разглядаюць версію неасцярожнага абыходжання з агнём. Таксама учора ноччу ў Барысаве заўважылі яшчэ адзін вялікі пажар. Ён здарыўся на полі каля школы нумар 17. На месцы працавалі ратавальнікі і медыкі. Падрабязнасцяў інцыдэнту не паведамляюць. Побач з вайсковым гарадком, што цяпер будуецца пад Гомлем, заўважылі новую масаваную вырубку лесу. Яна ахоплівае каля 90 гектараў. Пра гэта са спасылкаю на абноўленыя спадарожнікавыя здымкі піша выданне «Флагшток». Журналісты мяркуюць, што будуецца вучэбна-тактычнае поле, якое зробіцца часткаю новага вайсковага палігону ў Гомельскім раёне. Аналіз тэндараў на дзяржзакупкі паказвае, што за апошнія 4 месяцы на будоўлю выдаткавалі больш за 9 мільёнаў рублёў. Агулам на праект у бюджэце запланавалі больш за 25 мільёнаў рублёў. Яшчэ столькі ж на новы вайсковы гарадок. Палігон, дзе будуць праводзіцца вучэбныя стрэльбы, пастанавілі размясціць за 150 метраў ад цывільнай трасы М10 і за паўкіламетра ад вёскі Новая Буда. Падчас візіту на польска-беларускае памежжа прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск спаткаў групу нелегальных мігрантаў. Відэа з імі палітык падзяліўся ў сваіх сацыяльных сетках. Група мігрантаў з'явілася на беларускім баку мяжы якраз перад пачаткам супольнай прэс-канферэнцыі кіраўніка ўраду Польшы і міністра абароны. Пад наглядам польскіх вайскоўцаў мігранты хадзілі ўздоўж агароджы, аднак не спрабавалі перайсці мяжу. Тэмою візіту польскіх палітыкаў было процідзеянне міграцыйнаму ціску з боку Расіі і Беларусі. На гэтым тыдні ўлады Польшы адзначылі, што колькасць спробаў перасячэння мяжы пасля зімовага заціша чарговы раз рэзка вырасла. У ноч на нядзелю Расія атакавала Украіну 147 беспілотнікамі розных тыпаў. Збіць ці знядзеіць удалося толькі 122 з іх. У Кіеве вядома пра штонайменей 3 загінулых, сярод іх 5-гадовая дзяўчынка. Там просто в квартире человек заживо горит. Все это кошмар. Это ужас. Паводле мэра украінская сталіца Віталія Клічко, падзенне і дэтанацыя дронаў адбыліся ў 5 раёнах гораду. Пашкоджаныя жылыя шматкватэрныя будынкі. Пацярпелі 7 асобаў. Пазней ратавальнікі, якія працавалі на месцах трапляняў шахедаў, паведамілі пра 3 загінулых у Дняпроўскім і Галасіўскім раёнах Кіева. Экстранныя службы працягваюць ліквідацыю наступстваў атакі і разбор завалаў. У Турцыі суд арыштаваў лідара апазіцыйных сілаў і мэра Стамбулу Экрема Імамаглу. Улады краіны ўвялі татальную забарону на правядзенне мітынгаў і шэсцяў. Нягледзячы на гэта, мінулым вечарам акцыі ў падтрымання Імамаглу прайшлі ў больш як 50 гарадах краіны. Толькі ў Стамбуле, паводле інфармацыі медыяў, на вуліцы выйшлі каля 1 мільёна чалавек. Паліцыя спрабавала разагнаць пратэстоўцаў з дапамогай вадамётаў і слезацешнага газу. Затрымалі 343 асобы. Прэзідэнт Рэджэп Эрдаган, якога апазіцыя вінавачвае ў разбурэнні дэмакратыі ў краіне і пераследзе сваіх палітычных апанентаў, назваў акцыі пратэсту, цытата, вулічным тэрорам і хаосам. Ды загадаў увесці ў буйныя гарады краіны вайсковую тэхніку для разгону пратэстоўцаў. Пратэсты распачаліся ў Турцыі 19 сакавіка пасля таго, як мэра Стамбулу Экрема Імамаглу ўзялі пад варту. Яго падазраюць у карупцыі і тэрарызме. Імамаглу найбольш папулярны апазіцыйны палітык краіны. Днямі ён меўся абвясціць пра свой удзел у прэзідэнцкіх выбарах 2028 года. Дзень волі, 107-ю гадавіну стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі ўжо сёння пачнуць адзначаць беларусы замежжа. У самой жа Беларусі свята забароненае ўладамі. Будуць арганізаваныя падзеі амаль у 4 дзесятках гарадоў па ўсім свеце. Найбуйнейшая акцыя пройдзе ў польскай сталіцы Варшаве. Тут запланаваныя шэсце прамовы палітыкаў і грамадскіх дзеячаў, а таксама музычныя выступы. Пачатак а 13 паводле мясцовага часу.
Ужо сёння папа рымскі Францішак пакіне клініку і вернецца ў Ватыкан. Пра гэта паведамілі лекары. Стан пантыфіка яны называюць стабільным. Далей кіраўніка рымска-каталіцкай царквы чакаюць не менш як 2 месяцы адпачынку і рэабілітацыі. Нагадаем, Францыск трапіў у шпіталь з двухбаковай пнеўманіяй яшчэ ў першай палове лютага. Ягоны стан ацэньваўся як цяжкі. Патрабавалася штучная вентыляцыя лёгкіх. У медыях з'яўлялася інфармацыя пра магчымае адрачэнне ад прастолу праз стан здароўя. Пра галоўныя падзеі дня і вынікі ўсяго тыдня распавядуць мае калегі ў нядзельным эфіры студыі Белсат. Я ж заахвочу вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і быць актыўным пад гэтым выданнем на Ютубе. Але не забывайцеся на захады бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.